Улады сфальшавалі выбары, сілавыя структуры Беларусі сістэматычна парушалі правы чалавека, рэагуючы на мірныя дэманстрацыі і пратэсты. Гэтыя парушэнні мелі масавы і сістэматычны характар і былі даказаныя без сумневу. Асабліва трывожыць тое, што добра зафіксаваныя выпадкі катаванняў і жорсткага абыходжання сілавікоў з палітычнымі іншадумцамі яшчэ не прывялі да таго, каб хтосьці быў прыцягнуты да адказнасці, што пацвярджае заявы аб агульнай беспакаранасці. Таксама з прычыны адсутнасці справядлівага судовага разбору ў палітычных справах. Гэткія высновы змешчаныя ў справаздачы АБСЕ аб сітуацыі ў нашай краіне напярэдадні і пасля прэзідэнцкіх выбараў 9 жніўня. Я Валер Руселік, вітаю гаспадарства ў студыі Белсат. 2 лістапада, панядзелак, 20 гадзіна. І мы пачынаем. Настоятель католической церкви ездить в Польшу и получать консультации, как разрушать нашу страну, никому не будет позволено. Ну што ж, на вайне як на вайне, больш за 300 чалавек былі затрыманыя напярэдадні ў часе маршу «Дзяды супраць тэрору», які кіраваўся з цэнтру Менску ў Курапаты, і ўпершыню за доўгі час міліцыя не падала дакладнай колькасці затрыманых. Пры гэтым большасць затрыманых, гэта 231 чалавек, іх зрабілі падазраванымі ў крымінальнай справе аб арганізацыі масавых беспарадкаў. Сярод іншых жорстка затрымалі і далучылі да гэтай крымінальнай справы шэраг журналістаў. Прыватнасці гаворка пра 3 нашых калегаў, гэта Зміцер Буянаў, Артём Багуслаўскі і Зміцер Краўчук. Артёма Багуслаўскага і Змітра Краўчука сёння таемна судзілі па адміністратыўцы, далі штрафы і адпусцілі. Таксама ў сувязі з крымінальным пераследам шукалі іншых нашых калегаў у рэгіёнах. Пра ўсё гэта пагаворым з намеснікам дырэктара Белсату Алексеем Дзікавіцкім у нас у студыі. Алексей, вітаю. Добрый вечер. А таксама з старшынём Беларускай асацыяцыі журналістаў Андрэем Бастунцом з намі на відэасувязі з Менску. Спадар Андрэй, вітаю вас. Добрый дзень. Спадарства, паслухайце, хіба што вось новае, таму што калі глядзець агулам пра гэту хроніку рэпрэсіяў уладаў дачынення да журналістаў, гэта якраз вось новае, гэта вось далучэнне да справы аб арганізацыі масавых беспарадкаў. І як гэта расцэньваць? Ці гэта нейкі новы этап у вось гэтай вайне уладаў з свабодай слова, альбо гэта папросту штосьці такое часовае? Як бы вы ацэнілі, магчыма, спачатку спадар Андрэй, магчыма, вам слова, як бы вы ацэнілі гэта?
Ну, зразумела, што гэта не акцыя непасрэдна супраць журналістаў. Зразумела, што гэта так, гэта новы этап, калі амаль усіх, каго затрымалі падчас масавых акцый, спрабуюць падвесці пад крымінальную справу. Прычым я ўсё яшчэ ўпэўнены, што гэтага не будзе зроблена і што цягам там 3 дней, 3 сотняў яны будуць адпушчаныя і абвінавачанне ім так і не будзе прад'яўлена. Гэта хутчэй за ўсё проста спроба улады, як часта ўжо кажуць, чарговы раз прабіць дно і паказаць, што ніякіх правілаў, якія улада сама усталёўвала, зараз у краіне не дзейнічае. Гэта агульны накірунак супраць усёй грамадзянскай супольнасці. І зразумела, калі ідзе ціск на ўсіх, журналісты не могуць пад яго не патрапіць. Я вас зразумеў, Алексей, магчыма... Я спадзяюся, што гэта так, як кажа Андрэй, ну але з другого боку, калі нас пераследуюць як Белсат увесь час, ужо шмат гадоў, на пачатку гэта былі толькі штрафы, ну бо паводле беларускага заканадаўства мы працуем без акрэдытацыі, значит, нашых можна штрафаваць. Потым недзе ўлетку пачалі ўжо затрымліваць за ўдзел вось менавіта у масавых акцыях. Суддзі так званыя казалі, што, маўляў, ну невядома, ці гэта быў журналіст, хаця нашы былі ў камізэльках прэса, ці не, а не акрэдытаваны, значит, не журналіст, значит, удзельнік акцыі. Ну але за гэта максімальна можна даць паводле адміністратыўнага кодексу 15 сотняў арышту. Зрэшты, калегі нашы адсядзелі. Вот сегодня вышел Андрей Лубенчук, наш коллега, после 15 дзён, еще одна наша коллежанка, 30 дзён сидела запар, 15 и 15. И мне падаецца, калі гэта не спрацавала, калі надалей мы працягваем асвятляць тое, што адбываецца, робім стрымы, чаго вельмі не любяць беларускія ўлады, ну то прыспеў час, так сказать, як сказаў мой прадмоўца, прабіць чарговае дно. Да? То есть ужо пачаць палохаць журналістаў крымінальнай адказнасцю. То бок такая сітуацыя, што ўлады глядзяць, што незалежным журналістам, у тым ліку і белсатаўцам, але не толькі белсатаўцам, не толькі, конечно. Штрафы, сотні арыштаў, ужо гэта не доходзіць, што трэба маўчаць, а не трэба працаваць, і ўжо давайце крыміналку. Ці так я разумею? Абсалютна так. А што тычыцца ўвогуле вот такой масавасці, дык мне падаецца, што беларускія ўлады не ведаюць, што цяпер рабіць. Справа ў тым, што Лукашенко сам неаднойчы казаў, што вось мы навядзем парадак, канешне, парадак у разуменні беларускіх уладаў цяперашніх і так званых уладаў. Навядзем парадак у Менску вось цягам тыдня, цягам 3 дзён, цягам 2 тыдняў. Неяк гэта не атрымліваецца зрабіць, бо вядома, што людзі, которым надалей плююць у твар, не выконваюць ніякіх патрабаванняў пратэстоўцаў. Ну, чаго яны павінны спыняцца? І, значыць, што зрабіць? Значыць, трэба быць яшчэ больш жорсткімі. А жорсткімі моцна ўжо раз былі 9, 10, 11 жніўня. І менавіта гэта выклікала тыя пратэсты, которые цягнуцца ўжо амаль 3 месяцы. Яшчэ раз быць таксама жорсткімі. Для ўладаў вельмі небяспечна, бо гэта магло б азначаць тое, што на вуліцы Менску на наступны дзень выйшла б не 100 000 чалавек, толькі 500 000. І тады ўжо б змялі і гэтыя мап, гэты калючы дрот, усё. Таму ўлада не ведае, што робіць, вырашылі, пэўна, паспраўдзіць ще такі сцэнар. Давайце-ка масава вось зробім справу крымінальную і пачнем усім пагражаць 3 гадамі турмы. Яшчэ да вось такого агульнага супрацьстаяння ў маштабах краіны яшчэ вернемся, аднак хацеў все-таки працягнуць размову рэпрэсіяў супраць журналістаў. І калі браць нават толькі белсатаўцаў, з 3 белсатаўцаў, якія сталі падазраванымі ў этой крымінальнай справе, адзіны, хто застаецца зараз за кратамі, гэта Зміцер Буянаў. І там такі таксама момант адбыўся, разбілі камеру, і раней разбівалі таксама журналістам камеры, але бадай упершыню, прынамсі я такого прыгадаць не магу, разбілі Змітру камеру аб ягоную галаву. Вось гэта як патлумачыць? Ці гэта таксама новы этап, што мы вас будзем ужо вось так фізічна ламаць, альбо папросту перагнулі палку на месцу? Спадар Андрэй, магчыма, вы адкажаце? Ну, мы
спадзяюся, дачакаемся дакладнай інфармацыі, калі Зміцер выйдзе на волю. Я думаю, што, дарэчы, яго не адпусцілі, магчыма, менавіта з таго, што ён быў збіты, і мы з такім сустракаліся ўжо, калі тых журналістаў, якіх збівалі моцна міліцыянты, ці ўжо ў пастарунках, іх не вельмі не хацелі выпускаць потым, каб все гэтыя траўмы неяк там зажылі. І, на жаль, я магу сказаць, што гэта такая не першая далёка справа. У нас па падліках Беларускай асацыяцыі журналістаў пасля выбараў ужо каля 50 чалавек сутолкнуліся са згвалтам ці з пашкоджаннем іх тэхнікі, і наогул лічбы пераследу журналістаў, ціску на іх, гвалту, паўтаруся, яны просто шмат раз перавышаюць лічбы за самыя цяжкія гады, якія былі раней. Спадарства, я адкрытая да вас абодвух пытання. Яшчэ вось адзін від ціску на журналістаў, гэта эканамічны ціск, таксама практыкуюць яго ўлады. І вось рэдактар нашай Нівы Ягор Марціновіч напісаў у Фейсбуку, ведаеце, таксама сёння пра амапаўца, які падаў у суд на нашу Ніву і хоча 3000 рублёў за, цытую, маральныя перажыванні, звязаныя з прыніжэннем яго як асобы. Вось гэты эканамічны бізун, калі сумяшаць разам з гэтым збіццём, з гэтымі крымінальнымі запалохваннямі, то мне тады такое абсалютна лагічнае пытанне. На вашу думку, чаму папросту ўладам узяць і не зачыніць усе незалежныя медыа, бо калі пляваць на закон, то ўжо пляваць на поўніцу? Я думаю, што гэта недалёка. Такая перспектыва абсалютна, мне падаецца, рэальнай у цяперашняй Беларусі. Мы добра памятаем, што зусім нядаўна пазбавілі акрэдытацыю ўсе замежныя сродкі масавай інфармацыі. Эканамічны бізун выкарыстоўваўся што да незалежных сродкаў масавай інфармацыі вельмі даўно. Гэта і немагчымасць рэкламы, гэта, допустим, для газет незалежных нешматлікіх даражэйшыя, значна вышэйшыя кошты на друк і гэтак далей. Цяпер, у прынцыпе, калі бачаць, што ўсё адно ёсць нейкая магчымасць у гэтых незалежных сродкаў масавай інфармацыі, которые і так у слабой фінансавай сітуацыі заўсёды все-таки сплочваць гэтыя штрафы, то я думаю, што гэта абсалютна магчыма, бо у прынцыпе дна няма, правда, для беларускіх уладаў і закрыць, я думаю, што гэта рэальная, на жаль, перспектыва. Спадар Андрэй, ваше меркаванне вось наконт таго, чаму па ўладам папросту не зачыніць незалежныя медыа? Па-першае, на жаль, я згодны з тым, што казаў Аляксей, бо мы сёння не можам быць упэўнены, што ёсць нейкая рыса, перайсці якой улады не могуць. Ёсць нейкае дно, паўтаруся, якое яны не могуць прабіць. І фраза пра прававы дэфолт, гэта словазлучэнне, яна вельмі добра показывает тую ситуацию, якой мы знаходзімся. Адзінае, што можна сказаць, што калі будуць знішчаны незалежныя медыа, калі будуць знішчаныя тыя медыа, якія ўсё ж такі прытрымліваюцца журналісцкіх стандартаў, імкнуцца правяраць інфармацыю, на іх месца прыйдуць іншыя медыйныя арганізацыі ці асобы, якія ўжо не будуць засяроджваць сябе на выкананні прафесійных кодэксаў этыкі ці на пераправерцы і яшчэ раз пераправерцы інфармацыі. Хаця прадугадваць думкі уладаў, тых, хто прымае рашэнні, вельмі і вельмі цяжка, і сапраўды мы бачылі ўжо шмат чаго, і забарону і блакаванне сайтаў дзесяткамі ў краіне, і забарону практычную друку і распаўсюду прыватных выданняў, і справы адміністрацыйныя. Улада робіць усё, каб заблакаваць распаўсюд інфармацыю ўнутры краіны і па-за межы краіны, але, магчыма, ўсё ж такі яшчэ не гатовая ў сённяшняй сітуацыі ўсё ламаць ушчэнт.
Зразумела. Не ведаем, што будзе далей. Спадзяюся, што гэтага ўсё ж такі не адбудзецца, бо, паўтаруся, ўсё роўна незалежнае слово будзе прабівацца па тэлеграм-каналах, па сацыяльных сетках. Магчыма, і таму, узважваючы вось гэтыя пагрозы і магчымыя так званыя прыбыткі, улады ўсё ж такі утрымліваюцца ад пэўных крокаў. Алексей, Максима, Я например. только два слова хотел бы сказать, что я тут хотел бы выказать великую повагу и просто захопление працай белорусских незалежных журналистов. Не думаю, что шмат есть краіна ў свеце, дзе наши коллеги, калі б их поставили у такие умовы, у которых працуют наши коллеги, которые сидят, которых штрафуют, бьют, просто терроризуют, переследуют, что они протягивали так мужно свою працу. Тому респект вам, коллеги, великая пашана. Ну што ж, сапраўды гэта пэўны цуд, які дае нам надзею. Дзякуй, гаспадарства вялікі, за размову. Я хочу нагадаць, Алексей Дзікавіцкі, намеснік дырэктара Белсату у нас у студыі, таксама Андрей Бастунец, старшыня Беларускай асацыяцыі журналістаў, на відэасувязі з Менску з намі былі у студыі Белсату. Дзякуй, гаспадарства. Ну а ў Менску сёння адбыўся традыцыйны штопанядзелкавы марш пенсіянеру, альбо, як яшчэ называюць, марш мудрасці. Ад чырвонага касцёла сталыя пратэстоўцы прайшлі па праспекце Незалежнасці да плошчы Якуба Коласа. Да пенсіянераў сёння далучыліся і медыкі. Некаторыя назіральнікі адзначылі, што гэта мог быць самы масавы марш мудрасці. Абышлося без затрыманняў. Нагадаю, што мінулы марш скончыўся дастаткова жорстка, брутальна, калі сілавікі ўжылі нават слезацечны газ. А вось як марш мудрасці выглядаў сёння. Потому что надоело жить в стране полного беззакония со стороны властей. Потому что врут так, что стыдно слушать. БТ смотреть, это просто рвотная масса называется. Я не знаю, кто их вообще может сейчас слушать. Я практически ровесница с нашим теперешним, сами ставите кто. Так вот, я вам скажу, что мою молодость 15 суток это садили алкоголиков, этих самых хулиганов и всех этих асоциальных элементов. Сейчас 15 суток это признание нашим государством заслуг человека. Мне стыдно перед своими детьми, перед моими взрослыми внуками за сегодняшнюю власть. Люди пенсійного ўзросту супраць улады, бо гэта ўлада ўжо пануе больш за чвэрць веку. Мы там были, мы все это видели. На Калиновского, вот в метрах 100 от нас, взрывали гранаты, мы это все видели. И как мы можем на это реагировать, если мы здесь стоим? Нас большасць. І таких актыўных, вы ж паглядзіце навокал. Колькі нас таких і больш сталых. Мы зараз ішлі, глядзелі, як з двумя палачкамі ідуць. І цяжка, але ж мы разам. До речі, паспяшаўся я сказаць, што не было затрыманняў. Дакладняюць калегі, што все-таки затрыманні таксама сёння былі. Одно СМС-поведомление из Беларуси прочитаю. Почему Союз журналистов не поднимает скандал, сколько можно издеваться над корреспондентами Белсата Бобруйск? У Беларусі, як усяго, у прынцыпе, па два сцягі, мова, гербы, гімны и так далее. Два у нас и Союза журналистов. Один незалежный, это Белорусская ассоциация журналистов. Яны
якраз падымаюць пытанні вось гэтых рэпрэсіяў, вайны з свабодай слова пастаянна. Гэта вельмі шмат, за што ім вялікае дзякуй. Ёсць праўладны саюз журналістаў, які, як і ўсё праўладнае, аблізвае рэжым Александра Лукашэнкі, ну і адпаведна няма часу ў яго займацца ўздыманнем нейкіх праблемаў журналістаў. Тым часам больш за 200 выкладчыкаў і супрацоўнікаў Беларускага дзяржмедуніверсітэта падпісалі зварот у падтрыманне адлічаных. Акцыі студэнтаў таксама сёння ладзіліся каля будынку лінгвістычнага універсітэту ды БДУ. Тым часам у Нямецчыне 6 універсітэтаў далучыліся да праграмы падтрымкі беларускіх студэнтаў і выкладчыкаў Student Solidarity, прапаноўваючы агулам больш за 150 месцаў для навучання. Разам з тым, 14 сотняў арышту атрымала дацэнт Менскага дзяржаўнага лінгвістычнага універсітэту Наталля Дуліна. Вось такі вам зрэз навінаў з сферы адукацыі. А чаму ж студэнты працягваюць выходзіць на пратэст, не зважаючы на выключэнні і ціск адміністрацыі, адказваюць студэнты БДУ. Сегодня проводится акция студентов, вообще всех студентов БГУ. Как бы на прошлой неделе мы пытались бастовать и пытаемся и сегодня. Не знаю, насколько у нас получается, но вот все студенты, которые здесь собрались, они как бы за забастовку, за протест против того, что происходит в стране. Я не боюсь, потому что я уже сделал свой выбор. Мне кажется, что это важнее, чем какой-то статус студента в универе, который отчисляет своих студентов. Это, мне кажется, неуважительно к ним. И поэтому находиться в универе в таких обстоятельствах, ну, не то чтобы важно для меня. Потому что образование, конечно, здорово, но то, что происходит в стране, важнее в данный момент для меня. Стипендии меня не пугают, потому что я платник. Но вот я с факультета журналистики, и тут приказа еще не приходило об отчислении, но там уже замдекана вызывает родителей, говорит, что есть какие-то списки об отчислении, что я в этих списках. То есть там есть, что какие-то еще люди, там всего говорят, что там 8 человек, и что их будут отчислять. Ну, тут еще не до конца непонятно, это, ну, такая попытка запугивания, или это действительно пришел просто приказ сверху меня отчислить. Ну, репрессии по мне проходятся. Не боюсь. Ну, не знаю, я учусь на ФМО, там как-то с этим полиберальнее. Вроде никого еще не отчисляли за акции у нас, поэтому я как-то... Ну, а чего же, в принципе, бояться? Назад-то дороги нет. Не хотел бы отчисляться с БГУ, потому что все-таки, ну, я учусь на химика, и на самом деле для своей будущей профессии нормальный вуз и нормальное образование. Но я понимаю, что в такой стране, возможно, у меня не будет больше возможности работать химиком дальше. И как бы репрессия — это страшно, но это не конец света. В основном все, да, мы за перемены, но выходят немногие, потому что а как это мы потом сдадим все, а как это... Ну, в общем-то, у них есть много вопросов именно по учебе. Они не хотят выходить с нами, хотя если бы они все вышли, это бы длилось, ну, неделю от силы. А так придется долго не ходить самым активным. И я как бы не боюсь, что меня отчислят, потому что я успеваю по учебе. Если меня отчислят, это будет, опять же, инфоповод, так скажем. Потому что не за что меня отчислять. На акцыю салідарнасці з адлічанымі студэнтамі медуніверсітэту выйшлі лекары. Аднак сілавікі, некаторых з іх затрымалі. Меркавана яны трапілі ў маскоўскі раўз сталіцы. Вось аматарскія кадры затрымання на праспекце Дзяржынскага ў Менску. Сейчас происходит задержание врачей, которые шли в белых халатах от мединститута к 4-й больнице. Я врачи, это гарантия 10, не знаю, 200%. Мы идем от... І 1, і 2 – гэта ўжо шмат.
Двое вясковых настаўнікаў са школы аграгарадка «Добрая», што ў горадскім раёне Магілёўскай вобласці выступілі з адкрытым відэазваротам, у якім падтрымалі агульнанацыянальны страйк. Наталья і Александр Крушавыя цудоўна ўсведамляюць, што пасля свайго публічнага выступу могуць страціць працу. Але ўпэўненыя, страціць працу – гэта не так страшна, як страціць сумленне. Я учитель математики и информатики сельской школы агрогородка «Добрая», Крушев Александр. Делаю открытое заявление своей позиции по текущей ситуации в стране и выражаю свою поддержку всем людям, которые открыто высказывают свое мнение и страдают за правду. Я учитель начальных классов в сельской школе в агрогородке «Добрая», Крушева Наталья. Заявляю о своей поддержке всех людей, которые честно выражают свое мнение и преследуются за правду. Я люблю свою страну, люблю свой народ, люблю свою профессию, люблю детей. Мне нравится давать им знания, но я не могу оставаться равнодушным к тому насилию, которому подвергаются мирные граждане нашей страны, открыто высказывающие свое мнение. Право на свободу мнений дано Конституцией. Я понимаю, что открыто выражая свою позицию, могу потерять работу. Но лучше потерять работу, чем совесть. Я выражаю свою поддержку невинно пострадавшим людям и заявляю, что никакая цель не высока настолько, чтобы оправдывать насилие и зло для ее достижения. Я могу объяснить учащимся материал по предмету, но не могу объяснить, почему страдают люди из-за своей честности и прямой позиции, почему надо врать, чтобы жить спокойно, и почему ложь стала такой привычной в нашем современном обществе. И я заявляю, что правду видеть больно, но необходимо, чтобы не потерять вечные ценности жизни. Я хочу воспитать не только хороших будущих хлеборобов, рабочих, инженеров, учителей, врачей, ученых, но и честных, нравственных граждан страны, которые были бы добрыми, правдивыми и не были бы равнодушными к болям других. А это можно показать только примером своей честности, потому что теория без практики мертва. Теория запутывает ученика, а пример дает полную ясность. Правда – это победа совести в человеке. И я не могу молчать на несправедливости, насилие и беззаконие, которые применяются к мирным гражданам страны. Я желаю мира в нашей стране. Я против любой агрессии, против разделения людей на красных и зеленых. И потому призываю людей к миру, который наступит только тогда, когда народу будет доноситься правда и исполнятся общечеловеческие ценности. Время все расставит на свои места. Я желаю своей позиции добавить маленькую каплю справедливости, которая в будущем может послужить на благо людям и стране. Я желаю, чтобы наши дети не видели и не привыкали к той жестокости, которую мы видим часто со стороны силовых структур. Моя совесть не позволяет быть равнодушной, не позволяет молчать о насилии над людьми, о страхе и приспособленчестве в обществе, о творимом беззаконии, потому что таким молчанием и равнодушием предается правда. Я не желаю что-то разрушать, но желаю указывать на добро и зло, на правду и ложь, на сострадание к невинным людям, которые хотят только справедливости, соблюдения законов страны и Конституции всеми, без исключения и без двойных стандартов. Дети – наше будущее и будущее нашей страны. Я за то, чтобы будущее детей было добрым, честным, справедливым и счастливым. А оно формируется сегодня в наших ценностях и особенно через нравственные принципы учителей в педагогических коллективах. Я желаю защитить педагогическую честь, которую нельзя отнять, но можно потерять при равнодушии к важным происходящим событиям в обществе. Ну і вось уже амаль 3 месяцы мы працягваем распавядаць пра лёсы людзей, пацярпелых ад рэжыму Лукашэнкі за сваю грамадзянскую пазіцыю. Асаблівую увагу прыцягваюць гісторыі людзей, якія, каб не станавіцца ябацькамі, былі вымушаны сысці з дзяржаўнага апарату. І сёння ў нас у студыі якраз адзін з гэткіх людзей.
Наш суайчыннік Дмітрый Яфанаў ужо былы галоўны спецыяліст ва ўпраўленні горадабудаўніцтва і архітэктуры пінскага гарвыканкаму. У нас у студыі. Дмітрый, вітаю. Здравствуйте. Дмитрий, ну вось адразу наконт вашай гісторыі я сабе нават раздрукаваў, адмовіўся ўдзельнічаць у праўладных мітынгах і сходах, не прызнаваў легітымнасць Лукашэнкі. Што, там прымушалі хадзіць на вот эти сходы Ябацік и Да, адмовіўся, как раз ці як? после выборов, после 9 числа, где-то в середине августа началось все это, начали вызывать людей с горисполкома, с государственных работ каких-то на митинги, в том числе и в Пинске, и в Минск ездили. Я вот несколько раз, получается, отказался от этого, на что мне изначально говорили, что смотри, предупреждали, что нам интересно с тобой работать, ты парень толковый, но из-за своей политической позиции ты будешь уволен. Палітычная пазіцыя была толькі ў тым, што не ўдзельнічаў у мітынгах Ябацік, альбо яшчэ таксама і выказваўся негативно? Я высказывался негативно по поводу происходящего у себя в отделе. Ну, это, наверное, и сыграло ключевую роль. А не было таких папярэджанняў, што ты пацішэй будешь працаваць ціха Да, толькі... такое было, что сиди тихо, и тогда все будет хорошо. Если не будешь... А чему не зрабілі такі выбор? Ну, совесть, наверное, важнее, чем деньги и работа. Калі пра гарвыканкам, тому што это сапраўды такая нечастая з'ява, калі людзі, якія працавалі ў дзяржаўным апараце і вось яны сыходзяць і публічна. Ці можна распавесці вось пра атмасферу, якая вось у пінскім гарвыканкаме панавала, магчыма, пануе зараз, якія там настрой у людзей, колькі людзей, магчыма, там падтрымлівала, не падтрымлівала, ці хтосьці здаў, вось настучаў, як выглядае ситуация? Ну, ситуация такая, что в основном молодежь, она не поддерживает то, что сейчас происходит. Если люди постарше, еще выходцы из Советского Союза, можно так сказать, то те поддерживают, они считают, что эта страна принадлежит Александру Григорьевичу, что он царь, бог здесь, и он придумывает законы, и нам их исполнять. Но молодежь так не считает в большинстве своем. Просто многие боятся потерять работу, боятся потерять должность, какие-то перспективы в дальнейшем. Наверное, из-за этого. Боку, у адрозненне ад вас адмаўчацца вырашылі. А дзесьці так у куточку, что Дима, мы с тобой. Да, если говорить с многими наедине, то многие поддерживают и мою позицию, и то, что происходит, они воспринимают с болью, как сейчас милиция обходится с протестующими. Да, все прекрасно, все понимают, но работа, город... Это адвечная, ну вы же сами все понимаете. Да. Вельмі шмат зараз дыскусіяў у беларускім грамадстве наконт таго, што вось не хапае салідарнасці з тымі, хто ў забастоўцы, гэта працаўнікі дзяржаўных буйных прадпрыемстваў, не хапае, вось каб там заступіліся адзін за адно і там звальняюць таксама дзесьці там па адным выкідваюць. Ці магчымая ўвогуле такая сітуацыя, каб у гарвыканкаме хотя б тыя ж самыя маладыя людзі, якія супраць, хаця б у думках супраць гэтага рэжыму, яны выступілі адкрыта, заступіліся, да прыкладу, за вас. Я разумею, што гэта не адбылося. Што павінна было б адбыцца, каб гэтыя людзі вось так выступілі? Ці ёсць штосьці такое, што вось пераважыць? Я думаю, что когда они будут больше уверены в том, что Александр Григорьевич все-таки уйдет с власти. Видимо, сейчас они этого не видят или не хотят видеть. Іншая справа, што як ён сыдзе, калі ўсе вось так будуць сядзець і чакаць? Да, я с вами согласен. Ці падтрымліваеце зараз нейкія кантакты з сваімі ўжо былымі калегамі, альбо обрубили? Нет, я общаюсь, с кем общался до этого на работе, то и сейчас поддерживаем связь, рассказывают, что происходит, как бывает справа.
Яшчэ такі важны момант, які вось так гучыць у грамадстве, гэта якраз дапамога людзям, якія з'язджаюць, вымушаныя з'ехаць. Як у вас гэта адбылося? Таму што зноўку я маю такую раздрукоўку, прынамсі ініцыятыва «Чесныя людзі» вось збірала грошы для вас і вось сабралі суму для вас на першы час. Ці хтосьці яшчэ дапамагаў, якім чынам, як гэта ўвогуле адбываецца? Это вообще что-то невероятное. Честные люди, фонд Buy Soul. Люди покупали продукты. У меня жена была просто в шоке от того, что привезли продуктов рублей на 200, там детские игрушки. Ребенок был очень рад, что вообще настолько добрые и открытые бывают люди. Это очень сильно придает уверенность в людях и в сплоченности белорусского народа. Вы зараз усю сям'ю тут? Нет, жена с ребенком остались в Беларуси сейчас. И какие планы, что далей? Семья там, вы тут? Посмотрим, как сложится. Хотелось бы вернуться, так как я хочу принести пользу своей стране. То бок перацягваць сям'ю зараз? Пока не планирую. Ці вы зараз кантактуеце з нейкімі палітычнымі беларускімі структурамі тут ужо за мяжою Беларусі, таму што частка стачкамаў, частка вось такіх ініцыятываў таксама вымушана была перабрацца за мяжу? Нет, к сожалению, пока ни с кем. Пока был занят трудоустройством и как-то устройством быта своего здесь. Дмитрий, як сочыце за сітуацыю ў Беларусі? Калі сочыце, то як ацэньваеце тое, што сёння адбываецца? І ці варта было тады? Слежу каждый день, смотрю за этим в телеграм-каналах с утра, вечером, как еду с работы, и просто берет злость от того, что происходит в стране. Я думаю, что у людей уже начинают просто сдавать нервы, у многих, от того, что происходит. Если просто люди выходят и бьют их родных и близких, то власть сама провоцирует на более жестокие действия. Еще, напевно, апошняе пытанне ў нашай размове адносна Пінску, тому што все памятаем, што ў Пінску вось у жніўні якраз былі дастаткова такія моцныя выступы, палешукі тады показалі цвёрдасць, сілу, а пазней вось такія размовы пачынаюцца, невядома хто іх запускае, што людзі стаміліся, ўжо махаюць рукой, хаця адначасова вось ужо амаль 90 дзён гэтай пратэсты адбываюцца. Калі контактуеце з пінчукамі, як ацэньваеце настроі сярод вашых землякоў? Настроения никуда не пропали, они есть, просто город маленький, и все друг друга знают. Здесь не как в Минске, не надо по камерам вычислять людей. Здесь милиция практически каждого может узнать, где, как, и выписать штраф. Наверное, люди просто боятся материальных каких-то потерь в этом плане и перестали выходить так яро. Што ж, будзем спадзявацца, што страх сыдзе, а разам з ім і сыдуць тыя, хто сее гэты страх сярод беларусаў. Дзякуй вялікі вам за размову, а таксама за вашу цвёрдасць і выбар сумлення. Дзякуй вялікі. Гэта быў Дмітрий Яфанаў, пацярпелы ад рэпрэсіяў, пацярпелы ад рэжыму Лукашэнкі. Нагадаю, гэта былы працаўнік Пінскага гарвыканкаму. А сённяшнія духоўныя і палітычныя нашчадкі Сталіна цудоўна ведаюць выказванне свайго куміра. Ёсць чалавек, ёсць праблема. Няма чалавека, няма праблемы. Ведаюць гэтае выказванне і кіруюцца ім. З Менска электратэхнічнага завода імя Казлова звольнілі адразу 25 чалавек. Фактычна ўсіх за ўдзел у страйку, але афіцыйна за нанясенне шкоды прадпрыемству. На ўмовах ананімнасці мая калега Тацяна Ўласенка паразмаўляла з адным з звольненых працаўнікоў. На Менскім электрамеханічным заводзе звольнілі 25 рабочых страйкоўцаў. Не працуюць зваршчыкі з 16 і 6 цэхаў. Таксама да іх далучыліся і некаторыя аператары афарбоўкі. На правах ананімнасці з намі пагадзіўся паразмаўляць адзін з былых працоўных. Вітаю. Скажыце, чаму вы вымушаныя хаваць свой твар? Сейчас нередки случаи нарушения, в принципе, гражданских прав, когда происходят какие-то задержания, либо людям предписывают какие-то наказания за те дела, которые они не совершали. То есть, в принципе, просто не хочется попасть под раздачу нынешней власти и остаться целым.
Як лічыце, чаму звольнілі вас? За што канкрэтна вас звольнілі? Конкретно меня уволили, я не знаю, но как бы статья была 42, часть 7, пункт 5. Это причинение ущерба предприятию. Но конкретно я никакого ущерба не наносил. Я воспользовался своим конституционным правом отказа на работу до выполнения наших требований. Наши требования были просты, были озвучены администрацией. Наши требования совпали с требованием народного ультиматума, озвученного Светланой Тихановской, но также мы просили, чтобы не гробить завод, администрацию нашего предприятия, просто пойти к нам навстречу и на своих официальных сайтах, через СМИ подать заявку о том, что работники Минского электротехнического завода поддерживают требования, и тогда бы мы приступили к работе. На что администрация ответила, что нас всех уволят, мы на это пойти не можем. И как бы еще было обещание дано от администрации, что из нас никого не уволят. Как увидим, сейчас оказалось все совсем по-другому. Чаму вы вымушаныя былі пайсці на гэты крок? Много месяцев люди в Беларуси пытаются достучаться до власти, до администрации всевозможными мирными акциями, всевозможными вообще всеми способами, чтобы нас услышали, чтобы поняли, что мы народ, что мы хотим просто перемен, мы хотим, чтобы к нам относились с уважением. Мы не требуем беззакония, мы против беззакония. И как бы основная причина этому послужила. Просто чтобы нас услышали, у нас просто не остается уже мирных способов других, чтобы нас поняли. Скажите, а якая цяпер атмасфера пануе на заводзе? Ці ёсць салідарнасць сярод працоўных? Да, несомненно, солидарность есть. Единственное, что некоторые люди все же переживают за свое финансовое состояние. У многих семьи кредиты, и, грубо говоря, даже если они на месяц останутся без зарплаты, это очень сильно по ним ударит. Несмотря на то, что фонды работают и помогают, некоторые люди все равно просто боятся. Администрация жестко давит, ходит, говорит, что мы вас будем увольнять. А конкретно на этих 25 человек рабочих сейчас идут такие угрозы, что мы на вас повесим большие штрафы за недополученную прибыль, хотя, в принципе, это нереально сделать. Некоторые люди, может быть, не очень осведомлены в каком-то юридическом плане, они на этом ведутся, но в целом, большая часть работников, я могу сказать с уверенностью, что поддерживает. И они гордятся теми работниками, которые не побоялись и все-таки высказали свое мнение. Скажите, что будете робить далей? Дальше, все просто, поиск нового места работы. Единственное, что многие все же хотели остаться на заводе, потому что завод не так плох в принципе. Завод, наверное, один из единственных предприятий, который прибыльный сейчас у нас в Минске, так это точно. Будут подаваться иски в суд, потому что увольнение было неправомерно, были нарушены очень многие гражданские права, были нарушения трудового кодекса. Юристы нам помогут, благо юристов хватает, которые на добровольных началах нам помогают. А у вас есть магчымасць звярнуцца да спецыялістаў на заводах, да рабочих, працоўных. Што б вы им сказали? Я бы хотел сказать им, чтобы они не боялись, что это не так все страшно, что это не единственное место, которое, в принципе, может подойти им для работы, и в любом случае все уволенные будут восстановлены на свои места. Это было личное обещание Светланы Тихановской. Потери не будет. Я думаю, что недолго осталось ждать. А як увогуле ацэньваеце сітуацыю Беларусі і як грамадзянін, і як эксперт, спецыяліст на заводзе? Если с точки зрения гражданина, то это страшно. Я никогда не был готов к тому, что в Беларуси может такое в принципе происходить. Что людей будут избивать, будут врываться в квартиры, будут какие-то незаконные аресты, избиения. То есть, когда ты смотришь это где-то по телевизору в другой чужой стране, ты думаешь, бывает, это к тебе не так близко. Сейчас это на самом деле страшно. Многие боятся просто даже выходить на улицу. Некоторых людей я знаю лично, избили в августе, просто когда человек шел домой, он просто, как говорят, попал под горячую руку, но это уже не важно. С точки зрения работника, бывшего работника предприятия, я вижу, что администрация своими же руками, уволив специалистов, которым на данный момент нет замены, и обучить в ближайшее время это невозможно, просто топит предприятие своими руками. Предприятие, которое было прибыльное, скоро станет убыточным. Будут срывы поставок, срывы контрактов, все это приведет к разорению, скорее всего. Поэтому я вижу так ситуацию с вами.
Дзякую за ваше меркаванне. Мы размаўлялі з адным са звольненых спецыялістаў электрамеханічнага менскага заводу Тацяна Ўласенка, Белсат. Між тым, да агульнанацыянальнага страйку, хай пакрысе, хай паволі, але далучаюцца ўсё новыя сумленныя і мужныя працаўнікі дзяржпрадпрыемстваў. Да прыкладу, на прадпрыемстве горадня Азот сёння да стажкі далучыўся Владзімір Жураўка. На Беларускаліі Андрей Федарович, Сергей Барадзін, Алексей Карлюк, Вячеслав Бародзіч, Валентин Скарбіч і Павел Павлов. На Менскім аддзяленні беларускай чыгункі Дмітрий Калінік. На беларускім металургічным заводзе за апошнія дні да стажкі далучыліся Сергей Анісімаў, Алексей Аўдзеев, Дмітрий Дубаренко, Дмитрий Ольховік і сёння Олег Шанюк. Спадар Олег ужо зараз з намі на відэасувязі са Жлобіна. Спадар Олег, вітаю вас. Добрый вечер. Спадар Олег, чаму далучыліся да стачкі? Просто уже все пределы терпения были преодолены. Невозможно дальше ситуацию тут терпеть, видеть, как людей избивают на улицах, как издеваются над рабочими, заталкивая их на предприятие ударами в спину. Паслухайце, ну і сапраўды, што тут яшчэ адказаць? Паслухайце, у якім зараз вы статусе, ці працягваеце быць працаўніком, альбо дакрануліся да вас вось гэтыя рэпрэсіі, звальненні, да вас, да вашых калегаў, которых пералічыў зараз? Нет, вы знаете, меня сегодня оперативно уволили, буквально за 7 часов. Ну и моих коллег также самое уволили всех. Кто вышел на стачку. Ці вы разумелі пра то, што гэта хутчэй за ўсё і чакае, і ці стаяў перад вами вось гэты выбар страціць працу, не страціць працу? Магчыма, пальцы вось так за спіной трымалі, мелі нейкія іншыя планы, таму не рызыкавалі. Як вось гэты выбар? Таму што пра гэты выбар якраз многія гавораць, калі тлумачаць, чаму массово працоўныя не долучаются до агульнанацыянального страйку? Нет, это мой был осознанный выбор. Никаких задних мыслей у меня не было. Ну, магчыма, нейкі запасны аэродром, ведаеце, как вось так прыгожа Нет, героям пока, выйсці? знаете, я пока об этом даже не думал, если честно. Зразумела, на дадзены момант ці ёсць нейкая сувязь, магчыма, з фондамі салідарнасці, з стачкамамі, магчыма, вось з гэтымі вашымі калегамі, якія таксама далучыліся да страйку, былі звольненыя, ці трымаецеся разам? Як выглядае ситуация? Ну, пока я не обращался, мне не до этого было. Сегодня просто очень сильно устал. Устал прежде всего морально. То есть ни с кем пока не связывался, ни с фондами. Ну, пока нет такой необходимости. Я вас зразумеў. Скажите, калі перайсці да ваша прадпрыемства наконт адміністрацыі, ну, зразумела, калі так аператыўна звольнілі, то все з імі ясна. Што наконт вашых ужо былых калегаў, працаўнікоў, якія настроі там? Таму што ведаем з паведамленняў, што незадаволенасць ёсць. Наколькі гэта праўда, неправда, якія маштабы? Да, очень большая Ой, как правильно это сказать? Люди недовольны, да, очень сильно недовольны. Во всяком случае, мой поступок ни у кого не вызвал из моего окружения каких-то негативных эмоций. Все меня очень сильно поддерживали. А чаму за вас не заступіліся, а вось толькі падтрымлівалі? Таму што калі, вось я згадваў, да прыкладу, горадня Азот, там адразу 70 чалавек прыйшлі, заявы паклалі на звальненне, сказалі, не выганяйце нашего коллегу. Ці нечто подобное реально в угле у вас? Именно, вы знаете, именно было сегодня, что человек заступался. Ну, скажем так, работа такая, что в одной точке находится несколько человек всего. Это есть посты управления, и там реально человек заступался. Но все люди в кредитах, люди боятся потерять зарплату. Ну, пока страх пересиливает, скажем так.
Яшчэ такое пытанне зноўку ж з прыкладу горадня Азота. Там спрабуюць замяніць страйкоўцаў штрэх-брейкерамі. Сітуацыя наколькі рэальная для вашага прадпрыемства, наколькі ввогуле рэальна знайсці нейкіх дадатковых спецыялістаў з боку і калі раптам людзі выйдуць? Нет, вряд ли они здесь в республике найдут таких специалистов, потому что такой завод один на всю республику. В свое время его строила итальянская компания Даниэли или австрийская Фёстальпине. Оборудование надо изучать. В республике таких производств просто нет. Если за рубежа только привезут, но это я не думаю, что это быстро будет и люди смогут работать. З-за мяжы вы маеце на ўвазе, напрыклад, вось з России, як там вы сейчас? Ну, не обязательно с России. Есть в Приднестровье подобный завод. Ну, и Россия, конечно, да. Зразумела. Яшчэ вось у мяне да вас такое пытанне адносна настрояў на вашым прадпрыемстве. Напярэдадні ў часе нашага белсатаўскага стрыму я размаўляў з прадстаўніцай Святланай Ціхановскай з прэс-службы Ганнай Красулінай. Яна казала, што іх штаб, ён увесь час на сувязі з стачкамамі, з незалежнымі правзвязамі, і сітуацыя на мностве прадпрыемстваў, дзяржаўных прадпрыемстваў такая, што людзі готовы до того, каб у один момант усё-таки взять и выступіць з гэтым агульнанацыянальным страйкам. Наколькі гэтыя словы суадносяцца з сітуацыяй на БМЗ, ці ваше прадпрыемства таксама, як той казаў, у тэме гэтай забастовкі? Нет, я бы не стал так однозначно говорить. Скорее всего, на данный момент предприятие к этому не готово. Есть, да, есть группа людей, недовольных очень много, огромное количество, но открыто выступить, ну, вряд ли много кто. Яшчэ такое пытанне, наколькі БМЗ адыгрывае важную ролю у жыцці Жлобіна, наколькі гэта важнае прадпрыемства, і як астатнія жыхары рэагуюць на сітуацыю хаця б з звальненнямі вось працаўнікоў БМЗ? Ну, предприятие градообразующее, и остальные жители города, естественно, равняются на БМЗ, и даже судя по чатам, все ждут какого-то шага именно от БМЗ. Хотя на БМЗ работает всего лишь 11 тысяч, а в городе живет 72 тысячи человек. Но все равно все смотрят на БМЗ как на лидера. Спадар Олег, напрыканцы у нас літаральна хвілінка застаецца, якую я прапановую вам скарыстаць для того, каб звярнуцца на ваш выбор, альбо да вашых ужо былых калегаў па працы, альбо да тых ідэолагаў адміністрацыі, якая вас звальняла, калі вам ёсць што ім сказаць. Ну, я коллегам хочу сказать, чтобы держались, потому что ситуация, правда, очень непростая. Людей давят, оборудование приходит в негодность, запчасти плохо очень закупаются. Ну, естественно, из-за этого происходят постоянные конфликты. Ну, ситуация не очень хорошая. Ну, а идеологам, ну, сегодня они нас, а завтра посмотрим. Ну, а завтра мы іх. Спадар Олег, дзякую вялікі вам і за сённяшнюю размову, а таксама за ваш выбор сумлення і за вашу мужнасць. Трымайцеся, калі ласка. Гэта быў Олег Шанюк, мужны, ўжо былы працаўнік беларускага металургічнага заводу на відэасувязі з Жлобіну. Ну і на гэтым на сёння у мяне ўсё. У студыі для вас працаваў я, Валер Руселік. Дзякую спадарству за ўвагу. Ну а на развітанне вось яшчэ што. На волю сёння сярод іншых выйшаў лідар страйкаму Беларускалію Анатоль Бокун. Ён трапіў за краты яшчэ 31 жніўня і адседзеў агулам 55 сотняў. Таксама на свабодзе Юрый Корзун. Ужо знакаміты шахцёр Беларускалію адбыў 2 пакаранні па 15 сотняў, але адмовіўся каяцца на камеру БТшнікаў. Я нагадаю, 10 верасня Юрый прыкуў сябе ў шахце, а таму быў выцягнуты на паверхню сілком. На волі таксама стачкамаўцы прадпрыемства
Сергей Чаркасаў і Павел Пучэня. У спісе свабодных і мужных беларусаў і мой зямляк, працаўнік прадпрыемства «Горадня Азот» Владимир Журавка. И ему я передаю слово. Всем привет. Меня зовут Владимир Журавка. Я являюсь действующим сотрудником ООО «Гродно Азот», а конкретно оператором дистанционного пульта управления в химическом производстве во всем уже вам знакомом цеху «Аммиак-3». И это заявление мое на стачку. Я вынужден записывать это заявление, пока я нахожусь на больничном и пока я нахожусь на свободе. Я прекрасно осознаю, что это все будет длиться недолго. Что я буду уволен даже несмотря на то, что я нахожусь на больничном. Я знаю, что я могу быть задержан, как и мои коллеги, в любой момент и посажен на сутки по надуманным статьям. К сожалению, реалии нашей жизни таковы, и мы с ними уже все свыклись. Я был в числе задержанных 26 числа сотрудниками ОМОНа. И я действительно слышал эти крики в автобусе «Кто мы?» и «Что мы?» для них. И знаете, с ними сложно поспорить. Они ведь правы. Почему мы не говорим, если мы идем после дубинок и все равно работаем? На них работаем, как они и кричат. Они правы, видимо. Видимо, мы раз мы продолжаем это делать. Я лично видел, как парень был просто избит в автобусе за то, что он спросил, он что, преступник? Ему дали понять быстро, что тут не надо быть преступником. По людям там топтались, по работникам там топтались. И это все полностью наша вина и ваша вина. Мы все это глотаем и терпим. Мы все это спускаем и прощаем. Я хочу вам рассказать еще другую правду, не ту, что по БТ вам показывали, что предприятию грозит огромная там техногенная катастрофа и городу, если его остановить. Я вам расскажу другую правду. Уже неделю на предприятии, в самых сложных и опасных цехах, взрыво-пожароопасных цехах, работают полностью неукомплектованные смены, даже наполовину. Даже наполовину нету сейчас людей у них. Люди призываются просто, которые не работали в цеху 5-12 лет, без всяких сдач экзаменов и проверок знаний. Сейчас для безопасной аварийной остановки, в случае чего абсолютно отсутствует нужное количество персонала. Я не буду вам говорить про нарушение уже Трудового кодекса, да, и про всякие инструкции должностные, потому что уже в этой стране и на Конституцию всем плевать давно. К сожалению, это так. Это наша вина, что мы допустили, что наших детей теперь не пускают с Польши за деньгами, за теплой одеждой, что у нас железный занавес. Об нас вытирают ноги. Закрывают все рестораны, бизнесы, маленькие кафе, кондитерские. Просто единоразово, просто по надуманным причинам. И мы все это глотаем. Люди страдают, а мы все это глотаем. Так как моего коллегу Александра Жука забрали 27 октября, завезли сотрудники Нагая и уже не выпустили, человеку просто ставится за это прогул, и он уволен. За день, когда его задержали сотрудники, когда человек шел на работу, он получил прогул и был уволен. Далее абсолютно незаслуженно и несправедливо он получил 30 суток. И теперь со всех сторон поступает информация, что ему просто клеят уголовное дело. Что в нашей стране, вы прекрасно понимаете, сейчас сделать очень легко. Невозможно смотреть, что творят с работниками культуры, что творят с работниками медицины, что творят с легендами нашего белорусского спорта. И всем плевать. Все идут все равно и работают. Все трясутся, вспоминая, что у них есть дети, родители. Коллеги мои, вы скажите, а у Саши Жука не было? Нет детей, нет родителей. Ваши дети никогда вам спасибо не скажут за такую трусость. За то, что вы ходили за тарелку похлебки под дубинками на работу. Просто за еду. Когда ваши дети вырастут, будут рассказывать своим детям что-то, им будет стыдно сказать:
про вас. Что делали вы в такой переломный сложный момент для страны, когда просто мы достигли правового дна? Вам будет стыдно перед этими детьми, которыми вы сейчас прикрываетесь. Жаль, что на самом деле хороших, честных, смелых людей оказалось не так много, как мы верили. Даже на нашем предприятии, несмотря как его поддерживает вся страна. Я думаю, вы этого не заслужили. Всем привет и живи Беларусь! Тры сотні затрыманых на нядзельным марше супраць тэрору. Больш за 200 з іх пад крымінальным пераследам. Галоўныя падзеі дня падсумуем у аб'ектыве. З вами Юлія Лабанова. Добрый вечар. Хапаюць, звозяць у невядомым накірунку, і мы даведваемся, што яго крыміналка. Ну як? Выйшаў на мірны марш, зазнаў крымінальны пераслед. Ноу-хау ад новага кіраўніка МУС. Пратэставы панядзелак. Пенсіянеры, медыкі ды студэнты выйшлі на вуліцы. Мы выйшлі ў акцыю падтрымкі чалавека, якога затрымалі, які выступіў за студэнтаў. Задерживают на мирных акциях и маршах, что недопустимо абсолютно в свободной стране, и мы хотим просто все изменить. Працяг страйку на прадпрыемствах і дзясяткі звальненняў у адказ. Вынести им какое-то предупреждение, и только потом должно было быть увольнение с этой статьей. Но этого ничего не было сделано. Сёння ў Менску на 69-м годзе жыцця раптоўна памёр лідар прадпрымальніцкага руху Беларусі Уладзімір Карагін. Ён быў знакавай фігурай у бізнес-супольнасці Беларусі. З 2007 года Уладзімір Карагін займаў пасаду старшыні каардынацыйнага савету Рэспубліканскай канфедэрацыі прадпрымальніцтва. Уладзімір Карагін неаднаразова выступаў у якасці эксперта ў праграмах Белсату. Рэдакцыя выказвае спачуванне родным і блізкім Уладзіміра Мікалаевіча. На агульнавайсковым навучальным палігоне ў Печах, што пад Барысавам, загінуў салдат. Абставіны смерці радавога высвятляе камісія Мінабароны сумесна са следчым камітэтам Беларусі. Грыб быў курсантам школы падрыхтоўкі мотастралковых і дэсантных падраздзяленняў 72-го аб'яднанага навучальнага цэнтру. Па службе характарызаваўся станоўча, сціпла паведамляе ведамства. Падрабязнасці таго, што здарылася, не прыводзяцца. Мінабароны выказала спачуванне і паабяцала аказаць дапамогу сям'і салдата. 2 гады таму ў гэтай жа ваеннай частцы, некалі вядомы на ўвесь Савецкі Саюз сваёй дзедаўшчынай, знайшлі ў пятлі са звязанымі нагамі 21-гадовага салдата тэрміновай службы Александра Коржыча. Новы кіраўнік Міністэрства ўнутраных справаў, новыя захады. Гэтак адміністратыўны пераслед пратэстоўцаў пачалі замяняць крымінальным. На затрыманых падчас учорашняга маршу завялі справы за арганізацыю падрыхтоўку дзеянняў, якія груба парушаюць грамадскі парадак. У спісе падазраваных пакуль 231 чалавек, у тым ліку 2 нашых калегаў. Аператара ж Белсату Змітра Краўчука паводле падазрэння ў крымінальнай справе сотні пратрымалі ў ізалятары і сёння выпусцілі, даўшы штраф. Ігор Станкевіч падрабязней. Падчас учорашняга маршу супраць тэрору ў Менску былі затрыманы некалькі журналістаў. 3 карэспандэнтаў газеты «Новы час», Зміцер Дзмітрыў, Александр Зяньковіч і Яна Трусіла, а таксама журналісты Белсату Зміцер Солтан, Артём Багуслаўскі і Зміцер Краўчук. Працаўніка расійскага агенцтва ТАСС адразу вызвалілі. Наш калега Зміцер Краўчук паспеў паведаміць сваякам, што ўтрымліваецца ў кастрычніцкім РАУС. А сёння праз адваката прыйшла навіна. Зміцер у спісе падазраваных паводле артыкулу 342 крымінальнага кодексу. Мы ўсе, мякка кажучы, у шоку. Таму што, мы чакалі адміністратыўкі, нейкага штрафу. Магчыма, гэта так. Але, выбачайце, не крымінальнай справы. Чалавек, які нядаўна згубіў жонку, у якога дома старая матуля.
Паводле следчага камітэту затрыманыя падчас маршу нібыта не падпарадкоўваліся прадстаўнікам улады, пашкодзілі гарадскую інфраструктуру і аўтамабіль сілавікоў. Усе затрыманыя, а іх 231 асоба, праходзяць паводле крымінальнай справы аб арганізацыі дзеянняў, што парушаюць грамадскі лад. Цяпер мы, канешне, будем, па-першае, знаходзіць для нашых калег добрых адвакатаў, па-другое, будем узмоцнена інфармаваць усю міжнародную супольнасць, што тычыцца вось гэтай сітуацыі, бо справа ў тым, што гэта вельмі небяспечны прэцэдэнт. Калі гэта сапраўды так будзе, гэта азначае, што ў Беларусі мы маем усе прыкметы проста таталітарнага рэжыму. Сёння, пасля ўжо чарговых 15 сотняў арышту, выйшаў на волю аператар Белсату Алесь Любянчук. Улады вельмі баяцца інфармацыі, вельмі баяцца, паколькі яны выкарыстоўваюць жорсткую прапаганду, яны баяцца вельмі супрацьпастаўлення гэтай прапаганды, яны баяцца праўды. Гэта самае, скажам, для іх небяспечнае. Сёння ж у Магілёве адбыўся суд над журналісткай Алінай Скрабуновай. Суддзя Вікторыя Палякова прысудзіла ёй штраф за сюжэт для Белсату пра суды над удзельнікамі акцыяў пратэсту. Раней Палякова за той жа сюжэт пакарала штрафам аператара Александра Сідарэўскага. Беларуская асацыяцыя журналістаў і раней фіксавала моцны ціск на незалежныя медыі і журналістаў. Але пасля выбараў 9 жніўня статыстыка нападаў пабіла ўсе рэкорды. Нашы калегі з 9 жніўня ўжо адсидзелі больш за 650 сутак арышту разам узятыя. Мы зафіксавалі ўжо каля 350 фактаў затрыманняў. Нягледзячы на пераслед і няспынны ціск, незалежныя журналісты працягваюць пастаўляць беларускаму грамадству якасны контент. Яны не апускаюцца да аднабаковай і тэндэнцыйнай прапаганды, падкрэсліў намеснік старшыні БАЖ. Ігор Станкевіч, Белсат. Панядзелак ужо традыцыйны дзень, калі на акцыю салідарнасці выходзяць пенсіянеры. Гэтым разам шматтысячны марш мудрасці ў сталіцы абышоўся без затрыманняў. Да шэсця далучыліся медыкі. Пратэставалі ва універсітэцкім дворыку таксама студэнты. Хроніка падзеяў у матэрыяле Анастасіі Русецкай. Звольненую выкладчыцу лінгвістычнага універсітэту Наталью Дуліну, якая выступала супраць выключэння студэнтаў, арыштавалі на 14 сотняў. Гэткую пастанову вынесла суддзя Тацяна Шоцік за ўдзел у пікеце, які адбыўся ў мінулы панядзелак каля юрыдычнага факультэту БДУ. Тым часам ва універсітэцкім дворыку на акцыі салідарнасці гучалі словы падтрымкі. На фото Наталья Дулина, наш коллега, выкладчик с Минского лингвистичного университета. Мы вышли в акцию падтрымкі чалавека, якога затрымалі, які выступіў за студэнтаў. Некалькі дзесяткаў студэнтаў Беларускага дзяржаўнага універсітэту патрабавалі спыніць гвалт і пераслед праз палітычныя матывы, ды спявалі хіты на новы лад. Мы спадзяемся на то, што студэнцтва гэта як бы рухавік прагрэсу і то, што нам жыць у гэтай краіне, і таму нам патрэбна клапаціцца аб тым, каб нешта змяняць. Наша группа разделились мнения, потому что все меньше и меньше людей выходит на забастовки, на такие акции, и больше людей разочаровываются разочаровываются в самой забастовке и, наверное, в протесте вообще. И сегодня многие наши вышли на пары. На факультете у нас все довольно оппозиционно настроены к нынешней власти. Все, кто с ФМО. К нам еще приходят преподаватели с юрфака, и там уже как-то так позиция менее оппозиционная, но у нас все преподаватели такие, против нынешней власти. В основном все, да, мы за перемены, но выходят немногие, потому что, а как это мы потом сдадим все, а как это... в общем-то, у них есть много вопросов именно по учебе, они не хотят выходить с нами, хотя если бы они все вышли, это бы длилось, неделю от силы. Акцыя салідарнасці адбылася сёння і ў акадэміі мастацтваў. Адлічваць нельга, скандавалі ўдзельнікі. Ратуюць адлічных і ў дзяржаўным медычным універсітэце. Больш за 200 выкладчыкаў і работнікаў гэтай ВНУ падпісалі зварот да рэктара з патрабаваннем скасаваць загад аб адлічэнні студэнтаў, якія пацярпелі за выказванне думкі пра палітычныя падзеі ў краіне. Працягваюць выходзіць на акцыі салідарнасці і пенсіянеры. Традыцыйна па панядзелках яны збіраюцца каля чырвонага касцёлу. Гэтым разам над удзельнікамі маршу мудрасці залунаў вялізны чырвона-белы сцяг. Мне стыдно.
перед своими детьми, перед моими взрослыми внуками за сегодняшнюю власть. Я за демократію, я за демократичную нашу республіку, каб у ёй панавалі законы, і гэтых законаў прытрымліваліся усе, каб усе былі роўныя перед законом, і прэзідэнт, і простыя людзі. У нас же не так. А то, что цяпер творыцца у нашай краіне, маё сэрца кроўю абліваецца. На Калиновского в метрах 100 от нас взорвали гранаты, мы это все видели. И как мы можем на это реагировать, если мы здесь стоим? Ответ очень короткий. Как нормальные люди во всем мире. Что баста. Тысячная колонна паходніках прайшлася ўздоўж праспекту Незалежнасці да плошчы Якуба Коласа. У руках удзельнікі трымалі крэатыўныя плакаты. Парламент-дармаед зжырае нашы грошы і не менш крэатыўныя сцягі вязаны і з вышытым клубком. Да пенсіянераў далучыліся медыкі. Міліцыя маршу не замінала, затрыманняў у адрозненне ад мінулага панядзелка не было. Александр Попко, Анастасия Русецкая, Белсат. Удакладню, што папярэдні матэрыял Анастасія Русецкая агучваў мой калега Александр Попко. І да іншых тэмаў. Доўгатэрміновыя змаганні, нарэшце перамога. Жыхары пасёлку Бараўляны пад Менскам дамагліся ад мясцовых чыноўнікаў пераносу будоўлі з ляснога масіву на іншую пляцоўку. Спачатку бараўлянскі сельвыканкам ухваліў праект аб'екту, пад будоўлю якога трэба было высекчы кавалак лесу. Гэткая лакалізацыя дазваляла ашчадзіць на правядзенне камунікацыяў да шматпавярховікаў прыватных забудоўнікаў. Змаганне за лес не было простым. На акцыі пратэсту бараўлянцам адказвалі затрыманнямі і пагрозамі звольніць з працы. Праблемы жыхароў увесь час асвятляў і наш тэлеканал. Беларусы хварэюць на каранавірус часцей, чымся якімі-кольвек іншымі рэспіраторнымі хваробамі, сведчыць былы міністр аховы здароўя, а цяпер кіраўнік гарадзенскай абласной адміністрацыі Владзімір Каранік. Між тым, чыноўнік спадзяецца, што ўжо праз месяц-паўтара айчынныя лекары будуць мець справу пераважна са стандартнымі вірусамі. Ці рэалістычны такі прагноз, ды як сёння выглядае сітуацыя з COVID-19 у свеце, распавядуць мае калегі. Улады спадзяюцца, што ўздым каранавіруснай інфекцыі не працягнецца да лютага, заявіў у эфіру тэлеканала СТВ былы міністр аховы здароўя Владзімір Каранік. Пакуль жа, што не дзень, то фактычна новы рэкорд захворвання. Да прыкладу, напярэдадні колькасць інфікаваных на каранавірус павялічылася больш як на 940 асобаў. Агульная колькасць хворых за канца лютага пераваліла за 100 000 чалавек. Ці ёсць нагоды для аптымізму? Все залежыць ад таго, як людзі будуць асцерагацца самі, як людзі будуць сябе ахоўваць. Ну, а ва ўмовах, калі не ўведзены карантин, ну, то, канешне, гаварыць о тым, калі гэтая хваля сыдзе, калі не, просто праблематычна. У той жа час афіцыйныя лічбы пра COVID-19 у Беларусі далёка не заўсёды супадаюць са звесткамі, што публікуюцца іншымі крыніцамі. Вось, да прыкладу, дакумент, які трапіў у распараджэнне журналістаў Еўрарадыё. Толькі ў Менску колькасць інфікаваных за 30 кастрычніка перавысіла лічбы Міністэрства аховы здароўя амаль удвая. Ці вераць беларусы ў афіцыйныя лічбы? Мы цікавіліся ў магілёўцаў. Мне кажется, после прошлой волны никто не доверяет статистике. Люди, которые болеют как бы в моем окружении, и их немало, поэтому как бы официальные данные не совсем корректны. Уже вторую неделю болеет сестра, то есть не было, то есть санстанция, вот всех остальных контакты. Даже пока на данный момент, то есть не пришла, не проверила. Официально будут говорить одни цифры, а неофициально будет все равно больше. Я доверяю статистике и доверяю правительству. Ну а хтосьці, які раней вераць у фейкі, звязаныя з ковідам. Да прыкладу, у тое, што ад небяспечнага віруса можна ратавацца часныком, алкаголем ці нават дзіцячай мачой. С самого начала многие люди очень сильно переживали по поводу того, что те меры, которые государство принимает или собирается принять, они будут какими-то избыточно репрессивными, они будут еще вреднее, чем вирус. Ну, например, говорили о том, что все это нужно для того, чтобы нас всех чипировать. У Еўропе ж падобна спадзяюцца на эфектыўнасць абмежавальных захадаў, што ўжо дзеялі ўвесну. Ад заўтра ўлады Аўстрыі ўводзяць карантин. Цягам месяца па ўсёй краіне будзе забаронена выходзіць з дому з 8 гадзіны вечара да 6 раніцы, калі толькі не на працу, вядома. З 4 лістапада абмежаванні ўводзяць у Вялікай Брытаніі, а ў Нямецчыне на прыватныя сустрэчы нельга збірацца у колькасці больш за 10 асобаў ужо ад сёння. Сам кіраўнік Сусветнай арганізацыі здароўя Тэдрас Габрэус сышоў
пасажыраў на каранцін у выніку кантакту з хворым. Высокія лічбы дзённага прыросту назіраюцца ў шэрагу краінаў, у тым ліку ў Расіі, больш за 18 тысячаў новых выпадкаў. Надевать маски при входе в ресторан и тут же ее снимать за столиком, как будто бы вирус сам рассосется, по-моему, тоже странно, я не знаю. Но мне кажется, что нужно хотя бы постараться самому ограничивать себя в каких-то там, я не знаю, проявлениях, не посещать массовых мероприятий и заботиться о своих близких, в первую очередь, старших. Для апошніх людзей старэйшых за 65 гадоў сёння адміністрацыя Москвы адмяніла льготнае наведванне культурных аб'ектаў. Раней мэр расійскай сталіцы Сергей Собянин працягнуў дзеянне хатняга рэжыму для пенсіянераў ды асобаў з хранічнымі хваробамі яшчэ на 1 месяц, да 29 лістапада. Віталь Бабін, Всеволод Шлыкаў, Белсат. На дзяды беларусы працягваюць ушаноўваць памяць ахвяраў сталінскага тэрору. Сёння актывісты сабраліся бліз вёскі Паляі на Віцебшчыне. На месцы, дзе 30 гадоў таму сіламі Беларускага народнага фронту усталявалі памятныя крыжы. Менавіта тут, у гэтым лесе, калісьці ў часы сталінскіх рэпрэсій забівалі людзей. Колькі іх тут ляжыць, нікому не вядома, але тое, што тут яны ляжаць, гэта дакладна. Адны рэпрэсіі змянялі з іншымі. Таму я сёння вельмі узрушана тым, што ўбачыла учора, калі разганялі людзей на курапатах. І адчуванне, што гэта не скончылась, і вельмі мне ад гэтага больна на душы. Таму што не кропка, а толькі коска стаіць. Кропку ў сённяшняй падзеі паставілі мясцовыя ўлады. Прыехаў прадстаўнік сельсавету і пачаў здымаць удзельнікаў на камеру. Пасля гэтага актывісты пакінулі мемарыял. Паводле сведчанняў краязнаўцаў і мясцовых жыхароў, тут, каля вёскі Паляі, у 30-50-е гады мінулага стагоддзя Народны камісарыят унутраных справаў праводзіў масавыя расстрэлы мірных жыхароў. У Малдове падсумавалі вынікі першага туру прэзідэнцкіх выбараў. Большасць галасоў атрымалі прыхільнікі еўраінтэграцыі, што абышлі прадстаўнікоў прарасійскай сілы. Поспех перадусім вызначылі галасы малдаўскай дыяспары ў Еўропе. Ці здолее Ігар Дадон у другім туры кансалідаваць выбарнікаў у Прыднястроўі, сітуацыю прааналізавалі мае калегі. Прарасійскі кандыдат і дзеючы прэзідэнт Малдовы прайграў. Пакуль, праўда, толькі першы тур выбараў. Да сярэдзіны панядзелка мясцовая ЦВК апублікавала дадзеныя ўсіх пратаколаў. Экс-прэм'ер і прыхільніца еўраінтэграцыі Майя Сант атрымала больш за 36% галасоў, прэзідэнт Ігар Дадон менш за 33. Значыць, другі тур. Я галасавала за дзяржаву, якая створыць магчымасці для працаўладкавання на годнай працы. За дзяржаву, якая створыць добрыя умовы для жыцця ва ўсіх населеных пунктах Рэспублікі Малдова. Я галасаваў за эканамічнае развіццё, за падтрыманне палітычнай стабільнасці ў Рэспубліцы Малдова. Я галасаваў за баланс у адносінах з нашымі сябрамі, нашымі вонкавымі партнёрамі. Я цвёрда перакананы, што большасць грамадзян падтрымлівае гэта. Трэці на прамежкавым фінішы кандыдат нашай партыі Рэната Усаты. У Расіі яго абвінавачваюць у незаконным вывадзе грошай. Палітыка нават завочна арыштавалі. Сам кандыдат сцвярджае, справу распачалі спецыяльна, каб перашкодзіць яму стартаваць у выбарах. У краіне яго лічаць кандыдатам прарасійскім. Яшчэ перад выбарамі ён, не саромеючыся ў выразах, называў малдаўскі парламент бардэлем і абяцаў заклікаць да адказу Ігара Дадона. Мы должны привести Дадона на настоящие живые дебаты, где он должен будет ответить за все кульки, за все вранье и должен отчитаться перед людьми за все то, что он делал в течение 4 лет. Кулёк – гэта слово стало часткай малдаўскага перадвыбарчага слоўніка. А ўсё дзякуючы відэазапісу, дзе алігарх Уладзімір Плахатнюк і Дадон абмяркоўваюць нейкі пакунак, што бізнесмен збіраецца перадаць прэзідэнту. Дадон заявіў, што відэа было сфальсіфікаванае па заданні Плахатнюка. Другі тур выбараў прызначаны на 15 лістапада. Зрэшты, Малдова – гэта парламенцкая рэспубліка. Таму для многіх палітычных сілаў прэзідэнцкая кампанія – гэта толькі платформа, якая дапаможа прайсці са сваёй партыяй у парламент. Падчас прэзідэнцкай гонкі ўжо гучалі галасы за патрабаваннем зладзіць датэрміновыя парламенцкія выбары. Ян Маравіцкі, Всеволод Шлыкаў, Белсат. Гэтак выглядала інфармацыйнае падсумаванне дня ў аб'ектыве. Больш навінаў на нашым тэлеграм-канале Белсат. Да сустрэчы.